Тра-та-та-та-там! Тра-та-та-та-там! Добре нам, чарівникам! Добрий вечір усім! Привітання! Яночка! Хто це? Топа, гэта ти? Що, не познала? Ні, бо ти так дивно виглядаєш! Накидка, капелюш! Тому що я тепер не просто топа, а топа чарівник! Тра-та-та-там! Тра-та-та-там! Чарівник? Ой, але ж ти не умієш чарувати! А що тут уміть? Головне, у мене є чарівна палочка і книга чарів. А з ними люби легко стане чарівником. Думаєш? Упевнений. Нічого складаного. Криблі, краблі і усе. А з чого ти взяв, що у тебе отримається? Я вунь кольки спробувала і нічого. А я більш здольний. І зараз гэта тобі докажу. Но... Ну, ось скажи, що тобі хочеться? Мені? Угу. Ну, шмат чого. Ну, саме заповітне жадання. Ну, смілей. Ну, я болі за все хочу бути самой пригожей королевой пригожості. Ось у мене нават і корона уже ёсць. Ну, може, ніж ти інше. Ну, Топа, ти ж сам сказав, саме заповітне. Ну, добре, добре. Королевий, дик королевий. Готова? Завжди готова. Ну, тоді стань ровненька і не ворушися. Добре, добре. Так, де тут про пригожость? Не тоє, не тоє. А, вось! Ага. Ой-ой, я хвалююся. Не хвалюйся, я сам хвалююся. Так. Криблі, краблі, тари-бари, хай на янці будуть чари. Янка перетворилася у жабку. Але ж чому? Я ж усе зробив, як написано. Треба перечарувати. Криблі, краблі, тари-бари, хай на янці будуть чари. Ой, знову не янка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Поспробую я ще раз. Криблі, краблі, тари-бари, хай на янці будуть чари. Криблі, краблі. Ой, Яночка, що ж це таке? Ну як тебе вернуть? А раптом ти назавсюди застанешся такой? Ні, ні за во что. Феечка, ратуйте! Феечка! Добрий вечір, сябри, мене, хто мене клікав? Феечка, я вас так чекав, так чекав! А що здарилося? Яночка, криблі-краблі бумсилось! Ех, топа-топа! Феечка, можете сварити на мене кольки хочете, але спочатку уратуйте Яночку! Ну, добре-добре! Топа! Топа, ти не чарівник, а би що? Яночка, як я рада, що ти вернулася! Ой! Ніколи не буду тебе слухати! Не треба! Я зробив глупство, ну пробач мені, я болі не буду! Не-а! Ой, ну Яночка! Не-а! Яночка, ну пробач його! А коли б я назавжди зосталася цацкою? Але все скончилося добре. Яночка, ну пробач. Ну добре, добре. А бошні раз. Дякую тобі, Яночка. Ну а тепер розказуйте, що здарилося. Ой, розказуй. Ну просто я вирішив стати чарівником. Як
тыквы. Ты лічыш гэта так проста? Ну, думаю. А ты ведаеш, што, каб стаць чараўніком, трэба доўга вучыцца. А колькі? 5 гадоў, каб вывучыць усе чарадзейныя навукі. Не меней. Чу? А ты кажаш, нічога цяжкага, нічога цяжкага. Ого, хутчэй нельга. Ніяк. Ты ж сам бачыў, што здарыцца, калі за чары возьмецца чараўнік невук. Я гэта дакладна ведаю. Вось. Таму, Топа, калі ты сапраўды намерыўся стаць чараўніком, трэба настроіцца на доўгую і вельмі старанную вучобу. Ты гатовы? Не, куды яму? А чаму ты за мяне адказваеш? Я гатовы, калі пачынаем заняткі. Заўтра з раніцы. Ура! Яначка, а ты хочаш вучыцца чарам? Цэлых 5 гадоў? Ага. Не, дзякуй. Да таго ж у нас ёсць вы. Дапаможаце, калі спатрэбіцца, праўда? Вядома. І я, калі навучуся. Вось і добра. Мене толькі адно непакоіць, Топа. Што? Што ты будзеш займацца ў сваёй школе чараўнікоў і пра нас забудзеш? Ну што ты, Яначка? Я пра вас ніколі-ніколі не забуду. І будзеш з намі гуляць, як раней? Кожны дзень. Ха, тады ўсё нармальна. Яшчэ адзін чараўнік нам не пашкодзіць. Вось і добра. А цяпер у гонар нашай дамовы мультфільм. Ура! Ой, ну ўсё. Мне трэба хоценька бегчы чысціць зубкі і класціся адпачываць. Бо заўтра першы урок чараў. І не толькі табе, Топачка, час рыхтавацца да адпачынку. Усім дзеткам. І яшчэ ты забыў развітацца. Ой, праўда. Прабачце. Добрай ночы, сябры. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Баю-бай, баю-бай, вачаня.